Вітаю всіх на каналі Монет і банкноты Республіки Беларусь. У сённяшнім відэо хацеў паказаць вельмі цікавы брак 10 копеек узору 2009 года словацкая чеканка. Брак у нас знаходзіцца по реверсу. Вось тут ідзе невялічкі раскол штэмпелю ад літары К до літары А і больш вялікі раскол ад канту до кута адзінкі. І тут зверху таксама ёсць невялічкі раскол, но ён амаль і незаўважны. Асноўны раскол гэта у нас ідзе вось тут, ад канту к куту лічбы 1. Давайте яшчэ аверс паглядзім. Тут ёсць таксама невялічкі, вось, можа быць, невялічкі раскол, но не зусім заўважны. Такія бракі або падобныя бракі купляю да сваёй калекцыі. Хто знайдзе, можа звяртацца да мяне, магу набыць у вас. А на сёння хацеў бы з вами развітацца. Калекцыянуйце і шануйце сваё. До сустрэчы!